Я вельмі захапляюся ўсімі тымі людзьмі, якія напраўду змагаюцца за еўрапейскую будучыню. Я ўпершыню сустрэлася са Святланай Ціханаўскай у снежні падчас дзён беларускай культуры ў Брюсселі. І акурат учора я размаўляла онлайн з ёй і яе мужам Сергеем. І ведаеце, я так расчулілася, бо уявіце сабе, чалавека трымаюць у турме 5 гадоў, ён выходзіць і ўсё роўна кажа, што трэба змагацца яшчэ больш. Такім чынам мы можам прапанаваць тое, пра што я казала раней. Гэта надзея, што мы застанемся на вашым баку. Вядома, грошы важныя, таму мы таксама павялічваем фінансаванне. А яшчэ гэтае пытанне, дзе вы хочаце жыць? Да каго вы хацелі б належаць? І ведаеце, калі я пыталася ў прадстаўнікоў народу з Беларусі ў снежні мінулага года, як вы можаце ўсё гэта трываць? І яны сказалі мне, мы сапраўды верым, што аднойчы станем чальцамі еўразвязу. Таму тое, што мы можам зрабіць сёння, гэта зноў працаваць над каштоўнасцямі. Мы яшчэ раз гаворым пра абарону жыцця, абарону дэмакратыі, абарону свабодных медыяў. Я не ведаю, як людзі вытрымліваюць гэты ціск, асабліва тыя, хто там застаецца. Але еўразвяз ніколі вас не пакіне.